утішимся в їм. Сьогоднішній день Бог подарував, зрадуємся і утішимся в їм. Сьогоднішній день Бог подарував. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся на святую мшу, дорогие дети, асабліва тыя, хто прыняў учора упершыню найсвяцейшы сакрамент, рады ўсіх вас бачыць. А падчас гэтай мшы молімся за памерлых Александра, Тацяну, Кудрашовых, Івана, Леакадзію, Клец, Надзею, Жданову, усіх памерлых сем'яў Кудрашовых, Клец, Лихадзеўскіх і Ждановых. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Сповядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пані, змілуйся над нами, Пані, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Пані, змілуйся над нами. Пані, смілуйся над нами. Молімся, міласердны Божа, учыні, каб у нашым штодзённым жыцці выяўляўся плён ласкі, якою Ты нас надзяліў у велікодных таямніцах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі «Дзея апостолаў». Калі мы адплылі з Троады, прыбылі проста ў Саматракію, а на другі дзень у Неапаль і адтуль у Філіпы, рымскую калонію, галоўны горад у той часцы Македонію. У гэтым горадзе мы прыбылі некалькі дзён. У суботні дзень выйшлі за браму да ракі, дзе звычайна адбывалася малітва. Сеўшы, мы размаўлялі з жанчынамі, якія сабраліся. І адна жанчына па імені Лідія, гандлярка, пурпурам з горада Тыятыра, якая пакланялася Богу, таксама слухала. Пан адкрыў яе сэрца, каб яна зважала на слову Паўла. Калі ж яна ахрысцілася, і дом яе папрасіла, кажучы: «Калі лічыце, што я верная Пану, увайдзіце ў мой дом і заставайцеся», і прымусіла нас. Гэта Слова Божае. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Спявайте Пану новую песню, хвала Йому на сході святих. Нехай радується Ізраїлю тим, хто його створив. Сини Сіону, нехай тішаться у своїм володарі. Спявайте Пану, бо народ свой любить.
святых. Спявайте Пану, бо народ свой любить. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух правды буде свідчить про мене, каже Пан, і ви так само будете свідчить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Калі прийде суцяшальнік, якого я пошлю вам ад Айца, Дух правды, які ад Айца паходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне. Але і вы таксама будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною. Я сказаў вам гэта, каб вы не зняверыліся. Будуць выганяць вас з сінагогаў, але прыходзіць гадзіна, калі кожны, хто будзе вас забіваць, будзе думаць, што гэтым служыць Богу. Будуць так рабіць, бо не пазналі ні Айца, ні мяне, але я сказаў вам пра гэта, каб вы, калі прыйдзе іх гадзіна, успомнілі, што я сказаў вам пра іх». Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Дорогие дети, дорогие браты и сестры, сегодня пригожий день. Поглядите, дорогие детки, на свои белые строи. Яны такие чистые и пригожие, але яшчэ больш пригожими и чистыми зараз з'яўляюцца ваши сердцы, тому что учора у іх упершыню прийшоў сам Иисус у Святой Коммунии. Давайте подумаем, калі вы идите ў гости до лепшага сябра, ці берете вы с собой подарунок. Напэўна, а что вы сегодня подарили Иисусу? Самый лепшы подарунок для яго – гэта ваша любоў, ваше абяцанне быць добрымі. Але ведаеце, што самае цудоўнае сёння? Сёння не толькі вы прыйшлі да Иисуса, але гэта сам Иисус прыходзіць да вас. Ён стаў для вас самым блізкім сябрам. Уявіце, што ў вашым сэрцы запаліўся маленькі агеньчык. Иисус – гэта тое святло, якое запалілася ў вашым сэрцы. І цяпер ваша задача, і вам у гэтым будуць дапамагаць вашыя бацькі, несці гэтае святло Хрыста далей. Але як гэта зрабіць? Размаўляйце з Хрыстом. Размова з Хрыстом – гэта і ёсць малітва. Раніцай кажыце: «Езу, добрай раніцы, я хачу правесці гэты дзень з табою», а вечарам падзякуйце за дзень. Прыходзьце ў госці да Хрыста. Не забывайцеся пра імшу ў нядзелю і ў святы. Езус заўсёды чакае вас у касцёле як добры сябра. Дзяліцеся любоўю. Калі вы дапамагаеце бацькам, не крыўдзіце сяброў, дзеліцеся цацкамі. Калі дапамагаеце добрым словам, вы робіце тое, чаго нас навучыў Езус. Сённяшні дзень – гэта толькі пачатак вашага вялікага сяброўства з Хрыстом. Ніколі не бойцеся, бо Езус заўсёды побач, Ён заўсёды у вашым сэрцы. Дарагія бацькі, дзякуй за тое, што вы прыводзіце сваіх дзяцей да касцёла, што прывялі іх да гэтага моманту. Вашая мэта – падтрымліваць агеньчык веры ў вашых дзецях. Дарагія дзеці, сёння другі раз Езус прыйдзе у вашае сэрца у Святой Камуніі. Заўсёды будзе вас Ён весці па жыцці. Будьце вернымі Хрысту, бо Ён ваш Пан. Амен. Устаньце, калі ласка, будзем цяпер благаслаўляць малітоўнікі, якія потым раздасць сястра. Гэтыя малітоўнікі не проста кніжка, якая будзе ляжаць на паліцы, але гэта тое, чым варта карыстацца.
Бясконца міласэрдны Божа, Ты даеш нам суцяшэнне ў смутку і абараняеш сваіх выбраных, якія днём і ноччу клічуць Цябе, без Цябе мы нічога не можам, а калі не ведаем, як павінны маліцца, Твой Дух заступаецца за нас. Памнож веру і пабожнасць тых, хто пры дапамозе гэтых малітоўнікаў будзе ўзносіць да Цябе малітвы, навучы іх выконваць Твае запаведзі і споўні іхнія добрыя памкненні, згодныя з Тваёй воляй. Праз Хрыста, Пана нашага. Прадставім доброму Богу наша супольная малітва і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб у літургіі, якую ён цэлебруе, усё ярчэй зяла хвала ў воскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за святароў, каб дабрыня і шчодрасць, якія праяўляюць да іх вернікі, былі для іх стымулам для больш ахвярнага служэння Богу і касцёлу. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлых Александра, Тацяну Кудрашовых, Івана Леакадзію Клец, Надзею Жданавых, усіх памерлых сем'яў Кудрашовых, Клец, Ліхадзеўскіх і Жданавых. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія у гэтым годзе упершыню нашай парафіі прынялі найсвяцейшы сакрамент. Просім, каб яны заўсёды з радасцю рэгулярна карысталіся магчымасцю прымаць Хрыста ў сваё сэрца. Цябе просім. Молімся за сястру Вольгу, якая рыхтавала дзяцей да прыняцця святой камуніі. Просім, каб добры Бог аддзячыў ёй за ўчыненае дабро. Цябе просім. Молімся за нас, каб наш удзел у таямніцы Христовага ўваскрасення дадаваў нам сілы без нараканняў несці крыж нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты няспынна даеш нам доказы сваёй міласэрнасці і любові ўчыні, каб мы нястомна дзякавалі Табе за гэта. Праз Хрыста, Пана нашага. Тобі ахвярую, Пані мой, всё моё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Тобі ахвярую, Пані мой, всё моё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Пане наш Боже, прымі, просім, дары святкуючага касцёла, якому Ты падараваў вялікую велікодную радасць, і прывядзе яго да вечнага шчасця ў небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Пан з вамі. І з Духом Твоїм У гору сэрцы. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў
разом з усімі святими спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя хвали. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Аминь. Памятаючы збавенныя запаведзі, Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. и с Духом Твоим. З радасцю перадайце ближняму знак супакою. Маранко Богши, яга Тебя речна сяпи, грахи світу, змилуйся над нами. Маранко Богши, яга Тебя речна сяпи, грахи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, я Тебя речна себе, грахи світу, а даруй нас упокоїм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Прыйшоў Езус і стаў пасярод вучняў сваіх і сказаў ім: «Супакой вам, аллелуя». Хліб найцішейший, огарні своїм мовчанням, скрим'янів білий гостиї, забери
Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим на Тебе мы сердце, узносим на Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе, славим Тебе, славим Тебе. Молимся. Усемагутны вечны Боже, Ты праз мертвых паўстанні Христа адрадзіў нас да жыцця вечнага. Памнож у нас плён пасхальнага сакраменту і умацуй хлебам збаўленне нашае сэрцы праз Христа Пана нашага. Дзякуй, дарагія дзеці, за тое, што вы прыйшлі сёння на святую імшу. Радуецца сэрца вашых бацькоў, усіх нас, калі мы глядзім на вас. Прыходзьце заўтра таксама ўвесь гэты тыдзень. Прыходзьце з радасцю да Хрыста, які чакае вас у найсвяцейшым сакраменце. Святы Арханёле Міхале, Супраць спакусаў і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князь войска небеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія нас Богу душаў снуюць па свеце. Пан з вами. І з духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Фобіяні наш чудотворця, став піжині оборонця, нам шлях звоління покажи, краї наша лиха бережи. Фобіяні наш чудотворця, став піжині оборонця, нам шлях звоління покажи, краї
смолоти, с мертвых повстал сход на сломом, поднимались от нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас